Вітаю, сябры, вы на канале Відзіку, у мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Сёння ў відэа ажно два праекты ад беларускіх распрацоўшчыкаў. Агляды на Frostpunk 2 і нечаканыя пераносы. Да гэтага цікавыя рэлізы тыдня, які варта дадаць у жаданае. А трэйлеры і абмеркаванне State of Play ад Sony глядзіце ў асноўным размоўным шоу на канале Відзік. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтараў. Пагналі! Hollywood Animal – новая гульня ад беларускай студыі Whippy, вядомы па серыі This is the Police. Гэта сімулятар кінаіндустрыі, але ў незвычайнай абгортцы. За антураж узяты Hollywood першай паловы 20-го стагоддзя, дзе раскошнае жыццё суседнічала з заганамі, інтрыгамі і забойствамі. Са слоў аўтараў, Hollywood Animal ахоплівае большую частку 20-го стагоддзя і паказвае многія асаблівасці кінаіндустрыі і грамадства ў цэлым, у тым ліку праявы дыскрымінацыі, неталерантнасці і розных форм жорсткасці. Мяркуючы па ўсім, распуста другое імя гульні. Яна дазваляе вам пабудаваць і вытанчаную кінадзельню авангарднага мастацтва і канвеер невыноснага трэшу, дазваляе шантажаваць канкурэнтаў, абы яны не мяшаліся пад нагамі, падкідвае раптоўныя сітуацыі, дзе, напрыклад, акцёр перабраў з рэчывамі на чарговай тусоўцы і памёр пасярод здымкаў. Генеруе супрацоўнікам перкі накшталт расіст, што адбіваецца на вытворчым працэсе. Наколькі гэта добра працуе, можна паспрабаваць у дэма, яно даступна ў Steam. Пробнік прапануе акунуцца ў першыя 2 гады кіназдымкаў, чаго павінна хапіць на некалькі гадзін геймплея. Поўны рэліз Hollywood Animal чакаем недзе ў 2024. Незалежная і невялічкая каманда Quail Story Games з Беларусі актыўна працуе над гульнёй пад назвай Tales of Meadows. Дзеянне гульні разгорнецца недзе ў 11-13 стагоддзях у старажытным Тураве і некалькіх вёсках побач. А ў цэнтры сюжэта апынецца рыцар па імі Філіп, якому трэба абараніць горад і знайсці свайго бацьку. Іншымі дэталямі аўтары пакуль не спяшаюць асабліва дзяліцца, але адзначаюць, што гэта будзе першы ў гісторыі прыгодніцкі экшн пра старажытную Беларусь яшчэ з невялікімі элементамі хорару. Распрацоўшчыкі вырашылі нагадаць пра сябе і прадставілі невялікі тызер. Гэта толькі малая частка таго, што будзе ў гульні. Мы актыўна працуем над ёю, а цяпер хочам паказаць вам маленькі кавалачак таго, чаго нам удалося дасягнуць. Таксама дэвелоперы адзначаюць, што гэта не РПГ, а сюжэтна кіраваная прыгода да 6 гадзін без шматварыянтнага праходжання. Яны разлічваюць свае рэсурсы, хоць ідэі шмат, каб не пераўтварыцца ў чарговы даўгабуд. Сістэма прапампоўкі будзе адсутнічаць, але ж пакінуць выбар з некалькіх тыпаў зброі. У планах пакуль толькі ПК і, на шчасце, беларуская лакалізацыя. Калі гэта ўсё чакаць, таксама пакуль невядома. З'явіліся свежыя ўражанні журналістаў ад стратэгіі Frostpunk 2, рэліз якой адбудзецца 25 ліпеня. Калі ў минулы раз прэса ацаніла агульную маштабнасць, дык зараз рэцэнзенты паглыбіліся ў тэхнічны складнік і прапрацоўку геймплейных механік. У выданні IGN ацанілі неабходнасць здзяйсняць складаныя выбары і балансаваць у кожным прынятым рашэнні. Напрыклад, гульцу прыйшлося адправіць непаслухмяных дзяцей працаваць у шахты, а потым перакрыць ім доступ да кіслароду. Гэта было вымушанае рашэнне для захавання запасаў вугалю. Такія дылемы робяць стратэгію займальнай нават у спакойныя першыя гадзіны. Таксама журналіст пахваліў прапрацоўку дробных дэталяў і гукаў, пра што Frostpunk выглядае і гучыць цудоўна. А рэцэнзент GameRadar лаяў стратэгію за тое, што не ўсе механікі тлумачацца даходлівым чынам. Праз гэта можна не зразумець, што канкрэтна патрабуецца зрабіць у тым ці іншым заданні. Аднак сама складанасць Frostpunk 2 робіць гульню глыбокай і займальнай, а пашыраныя механікі патэнцыйна дапамогуць сіквелу перасягнуць арыгінальную Frostpunk. Журналіст Еўрагеймер заявіў, што Frostpunk 2 павінна атрымацца моцным гарадабудаўнічым сімулятарам. У гэтым дапамагае мноства сістэм, якія накладаюцца адна на адну. Асобна была адзначана неймаверная сістэма законаў. Прымаць іх можна на галасаванні. Напрыклад, падчас недахопу фінансаў рэцэнзент прыняў законы, у якім жыхары павінны марнаваць свой вольны час на карысць горада, калі не набудуць асаблівую льготу. Нагадаем, што Frostpunk 2 раскажа пра грамадства, якое перажыло маштабнае зніжэнне тэмпературы. На гэты раз чалавецтва ўвайшло ў нафтавую эпоху, а асноўны упор у геймплеі будзе зроблены на палітычных інтрыгах і спробах задаволіць патрэбы ўсіх грамадзян. Гульня
гульня выходзіць 25 ліпеня на асноўных платформах, будзе даступна як у Game Pass, так і ў Беларусі за $20,5, Польшча 160 злотых. Bandai Namco і Supermassive Games рыхтуюць трэцюю частку Little Nightmares. Яе збіраліся выпусціць у гэтым годзе, але, на жаль, каманда аб'явіла аб пераносе. Прычына стандартная. Распрацоўшчыкі палічылі, што гульні патрабуецца больш часу, маўляў, так яна атрымае якасць, клопат і любоў, якія заслугоўвае. Але зусім без трэцяй часткі сёлета мы не застанёмся. На працягу лета распрацоўшчыкі апублікуюць нейкія апошнія навіны. Нагадаем, сярод асноўных адрозненняў Little Nightmares 3 паўнавартасны кааператыў. Аднак гульню можна прайсці і ў адзіночку, а вашаму напарніку, калі вырашыце раскашэльвацца, не спатрэбіцца, а ў трыквела будзе бясплатны пропуск для сябра. На днях нарвежская незалежная студыя High North выпустила свой дэбютны праект. Даследчая ролевая стратегія Skald Against the Black Priory сабрала 94% станоўчых водгукаў у Steam, і гульнявыя выданні высока ацанілі рэліз, параўнаўшы гульню з серыяй Ultima. Сярод тых, хто ганараваў гульню, аказаўся і Свен Вінке, кіраўнік студыі Larian. У сваім твітары ён заявіў, што даўно чакаў гэты праект і адчувае найвышэйшую павагу да амбіцый яго творцаў. Skald выканана ў піксельным стылі 8-бітных ролевых гульняў 90-х, аднак у ёй ужытыя ўсе сучасныя дызайнерскія рашэнні. Гульня адпраўляе нас у цёмны фэнтэзійны свет, у якім зламаныя героі супрацьстаяць смяротным ворагам у эпічнай вандроўцы да брамы чорнага прыярата. Гульня даступна ў Steam і таксама ў Беларусі за $7,5, Польшча 53 злотых. У наяўнасці толькі англійская мова. Нядаўна зноў быў адкрыты ранні доступ да чарговай выжывалкі ў адкрытым свеце, якая нечакана спадабалася геймерам. Перад вами праект Soul Mask. Як паведамляюць распрацоўшчыкі, яна ўжо апынулася на высокіх пазіцыях у чарце продажаў, а пікавы онлайн дасягнуў амаль 28 000 чалавек. У свеце Soul Mask вам трэба будзе змагацца за выжыванне ў містычных першабытных землях, населеных людзьмі і разнастайнымі чароўнымі стварэннямі. Аўтары абяцаюць маштабную прыгоду, у якую можна адправіцца як у адзіночку, так і ў мультыплееры да 70 чалавек на серверы. Таксама кажуць, што нават у ранняй версіі Soul Mask контенту хопіць на 500 гадзін гульні. Звыклы для выжывальнікаў геймплей павінны разнастаіць арыгінальныя механікі. Напрыклад, у любога NPC можна пазычыць упадабаны навык або талент, а можна і зусім усяліцца ў цела іншага персанажа. Таксама ёсць механіка стварэння ўласнага клана, што адкрые, напрыклад, магчымасць аўтаматызаваць вытворчасць з дапамогай прасунутай сістэмы загадаў супляміннікам. Soul Mask прымае ўдзел у фестывалі крафтынгу і выжывання ў адкрытым свеце, які зараз праходзіць у Steam. Да 6 чэрвеня ў Беларусі гульню можна купіць са зніжкай за $13, Польшча 99 злотых. Тыраж пакрокавай стратэгіі Songs of Conquest перавысіў 500 000 копій. Пра гэта распрацоўшчыкі аб'явілі праз тыдзень пасля рэліза фінальнай версіі гульні, якая да гэтага знаходзілася ў раннім доступе каля 2 гадоў. Songs of Conquest – пакрокавая стратэгічная гульня, натхнёная героямі мяча і магіі. У ёй гульцам неабходна адбудоўваць гарады, наймаць арміі і змагацца з ворагамі за панаванне ў свеце. Тут даступны 4 сюжэтныя кампаніі, карыстальніцкія карты і шмат карыстальніцкія рэжымы, у тым ліку за адным ПК. У студыі Lava Potion падзякавалі гульцам за цікавасць. Яны паведамілі, што плануюць актыўна падтрымліваць гульню. Вясной 2025 выйдзе буйное пашырэнне, у якім з'явяцца 2 фракцыі. Таксама выпусцяць 4 сюжэтныя DLC. Большасць са змен DLC будуць даступныя ўладальнікам базавай версіі гульні бясплатна, падкрэслілі распрацоўшчыкі. Songs of Conquest выйшла ў рэліз 20 мая, даступна ў Беларусі за $16,5, Польшча 129 злотых. Цяпер давайте пяройдзем да рэлізаў тыдня. Яшчэ адна герояпадобная гульня з механікамі аўтабатлера Sons of Silence. Дзеянне адбываецца ў 2 фэнтэзійных светах, якім пагражае таямнічае маўчанне. Барацьба з ім стане нашай галоўнай задачай. У гульні спалучаецца пакрокавае кіраванне каралеўствам, вывучэнне свету і развіццё герояў, а таксама маштабныя бітвы ў рэальным часе. Сутычкі доўжацца нядоўга, каля хвіліны, таму дзейнічаць трэба хутка.
хутка. Зрэшты, юніты будуць біцца без вашага прамога ўдзелу. Персанаж гульца толькі ўплывае з дапамогай спецыяльных карт уменняў. Апошніх будзе каля сотні. Сярод іншых моцных бакоў Sons of Silence аўтары адзначаюць глыбокі сюжэт, яркую графіку і саундтрэк кампазітара Final Fantasy 12. Выходзіць, на жаль, пакуль у ранні доступ ужо сёння, у аўторак 4 чэрвеня на асноўных платформах. Старонка Steam у Беларусі доступна. Перад намі сімулятор патолагоанатома з элементамі хорару. Анатамаванне цел занятак не з прыемных. Тым не менш, знайшліся прыхільнікі і ў праекце, прысвечанаму такой прафесіі. Па колькасці фаловераў у Steam аўтапсі-сімулятар у ліку лідараў сярод чэрвеньскіх рэлізаў. Гульня ствараецца пры ўдзеле сапраўдных патолагоанатамаў і судмедэкспертаў. Таму варта чакаць як рэалістычнага адлюстравання тонкасцяў працы з мёртвым целам, так і дакладнай графічнай адпаведнасці органаў і тканак пацыентаў. Для тых, каму самой працэдуры ўскрыцця не досыць для таго, каб паказытаць нервы, прадугледжаны ледзянячы душу сюжэту ў найлепшых традыцыях хорараў. Пачынаецца ён з таго, што галоўны герой, патолагоанатам Джек, знаходзіць у вантробах жанчыны заручальны пярсцёнак сваёй даўно памерлай жонкі. Працяг такой інтрыгучай гісторыі чакаем 6 чэрвеня ў чацвер на ПК. Старонка Steam у Беларусі доступна. Калі беларускі распрацоўшчык гульні пра стварэнне кіно вас не задаволіць і не зможа раскрыць усе таямніцы Галівуду, можна паспрабаваць свае эмоцыі ў Blockbuster Incorporated. Чарговая спроба зарабіць сваю версію The Movies, на гэты раз ад невялікай студыі Super Sly Fox. Геймплей Blockbuster Incorporated прысвечаны як вытворчаму боку кінабізнеса, так і творчаму. Наймайце рэжысёраў і акцёраў, размяркоўвайце бюджэты, будуйце здымачныя пляцоўкі і павільёны, збірайце пісьменную маркетынгавую стратэгію і, вядома ж, займайцеся працэсам стварэння самого кіно. Усё дзеля таго, каб патрапіць на чырвоную дарожку мясцовага Оскара. Усё гэта таксама з 6 числа з чацвярга. Старонка Steam Беларусі доступна. Студыя AGOD паправілі з адным з найлепшых распрацоўшчыкаў рэалістычных стратэгій на гістарычную тэму. Гэтакая парадокс інтарэкціў ад свету варгеймаў, не настолькі вядомая, але ў вузкай супольнасці аматараў падобных забаў французская кампанія карыстаецца вялікай павагай. Field of Glory Kingdoms, сярэднявечная глобальная стратэгія, расказвае пра першыя 2 стагоддзі класічнага сярэднявечча. Пачынаючы з 1054 года і ахоплівае гісторыю Еўропы, Паўночнай Афрыкі і Блізкага ўсходу. Кіруючы адной з 3,5 сотняў фракцый, гулец павінен клапаціцца аб дабрабыце сваіх падданых, умацоўваць сілу каралеўскай дынастыі, не забываць аб рэлігіі і, вядома, ваяваць з суседзямі за сусветнае панаванне. Для тых жа, хто жадае больш дэталёвага кантролю над апошнім аспектам, прадугледжана інтэграцыя з іншай стратэгіяй AGOD тактычным варгеймам Field of Glory 2 Medieval. Бітвы можна праводзіць там, пасля чаго экспартаваць вынікі бою ў Kingdoms. Чакаем 8 числа ў суботу. Старонка ў Steam Беларусі таксама доступна. Ну і напрыканцы, інтэрнэт-выдавецтва Трасянкус парадавала на сваёй працы. Перакладзена на гэты раз на беларускую мову першая частка Darkest Dungeon. Спасылка на Twitter будзе ў апісанні. Дзякуй за ўвагу, не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Подписывайтесь на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсорам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!